Шляхта даволі проста. Вітаем! Сёння мы раскажам вам пра настольную гульню «Шляхта». Дзеянне гульні адбываецца ў 16 стагоддзі, у часы рэнесансу на нашай зямлі. Асноўныя персанажы гэта шляхцюкі і шляхцянкі, якія жылі ў той час у Вялікім княстве Літоўскім і Рэчы Паспалітай. Атмасфера гульні перанясе вас у тыя далёкія часы. Вы зможаце атрымаць розныя уменні, напрыклад, майстэрства дыпламатыі, рэлігійнасць альбо веды ў галіне алхіміі. Ну і калі ўсё складзецца на вашу карысць, зможаце перамагчы ўсіх супернікаў. Унутры скрынкі знаходзяцца розныя віды картак развіцця, карткі шляхетных асобаў і фішкі. Таксама тут можна знайсці дзве кніжачкі, адна з правіламі і другая з гісторыямі пра шляхетных асобаў, што бяруць удзел у гульні. Пры падрыхтоўцы да гульні перамяшайце кожны тып картак развіцця асобна і выкладзіце на стол па 4 карткі з кожнага стоса. Зверху пакладзіце выпадкова абраныя карткі шляхетных асобаў, а знізу размясціце фішкі. Колькасць фішак і картак асобаў залежыць ад колькасці гульцоў. Гульню пачынае самы малодшы і далей кола рухаецца па гадзіннікавай стрэлцы. Усе ходзяць па чарзе і могуць зрабіць адно з гэтых дзеянняў. Можна ўзяць 3 розныя фішкі уменняў альбо 2 фішкі аднаго колеру, калі ў стосе іх не менш за 4. Можна забраніраваць любую картку развіцця са стала альбо з калоды ўсляпую, узяўшы яе сабе ў рукі і атрымаць за гэта фішку шляхты. Гэтая картка застаецца ў броні, пакуль гулец не выкупіць яе. Адначасова ў гульца ў броні можа быць не больш за 3 карткі. Важна ведаць, што ў канцы хода у гульца не можа быць больш за 10 фішак. Усе лішнія фішкі гулец вяртае ў канцы хода ў агульныя стосы. Таксама гулец можа набыць картку развіцця са сваіх рук альбо са стала. Для гэтага трэба аддаць у агульны стос колькасць фішак, указаную на картцы. Фішка шляхты можа замяніць любую фішку. Яна з'яўляецца своеасаблівым джокерам. Набытыя карткі гулец выкладвае перад сабой, і яны даюць яму зніжку на пакупку наступных картак. Яны становяцца нібыта вечнымі фішкамі і застаюцца ў гульца да канца гульні. Напрыклад, каб набыць гэтую картку гульцу, патрэбна 3 фішкі вайсковага майстэрства і 7 фішак заможнасці. У гульца ўжо ёсць на стале адна выкупленая картка, якая дае бонус вайсковага майстэрства і 2 карткі, якія даюць бонусы заможнасці. Адпаведна, гулец аддае ў агульны стос толькі 2 фішкі вайсковага майстэрства і 5 фішак заможнасці, 2 з якіх гулец можа замяніць фішкамі шляхты. Чым вышэйшы ўзровень карткі, тым цяжэй яе набыць, але і тым больш балаў яна прыносіць. Як толькі адзін з гульцоў набудзе дастаткова картак, каб зацікавіць адну са шляхетных асобаў, ён можа запрасіць яе да сябе, атрымаўшы дадатковыя балы. Гэта робіцца ў канцы хода гульца і не з'яўляецца дадатковым ходам. У адзін ход да гульца можа прыйсці толькі адна шляхетная асоба. Як толькі нехта набярэ 15 балаў на картках развіцця і на картках шляхетных асобаў у суме, раунд даходзіць да канца, вызначаецца пераможца. Ім становіцца гулец, які набраў найбольш балаў. Калі колькасць балаў роўная, перамагае гулец з найменшай колькасцю картак развіцця. Шляхта даволі простая, але вельмі захапляльная і цікавая гульня з дынамічнай механікай і прыгожай графікай. Яна па-сапраўднаму перанясе вас у таямнічыя часы рэнесансу. Гульня стваралася камандай майстэрні Хуца-Цуца і выйшла ў Кракаве ў выдавецтве Гутенберг, на старонцы якога вы можаце больш дэталёва пазнаёміцца з гульнёй і набыць сабе асобнік. Прыемна вам пагуляць і адчуць дотык таямнічых часоў залатога веку.